Вітаю вас, шаноўныя гледачы, гэта пара. Тое, што будзе адбывацца ў свеце, датычна самых важных працэсаў, у якія, на жаль, уцягнутая Беларусь, гэта жудасна, дзіка і дзіўна. Як сказаў мне ў інтэрв'ю гісторык і аналітык Юрый Фельштінскі. Жутка, дзіка і удзівительна. Вось ён мне па-руску гэта сказаў. І тыя сігналы, якія мы атрымалі на прайшоўшым тыдні, даруйце, сведчаць, што нас можа чакаць менавіта такі паварот падзеяў. І каб вас не палохаць адразу ў пачатку відэа, я пачну з больш мяккіх дэталяў. Маем некалькі тыдняў да так званых выбараў у Беларусі і звярніце ўвагу, кудысьці падзелася вось гэтая хваля дэзінфармацыі, што ў Беларусі захад рыхтуе дзяржпераварот, сотні мільёнаў даляраў, нейкія баевікі. Канешне, гэтая хваля шла з Крамля. І вось гэта было, і гэта перастала, і гэта цікава чаму. І ўвогуле мы маем інтрыгу. Збіраюцца яны скідваць Лукашэнку перад так званымі выбарамі, ці не збіраюцца гэта рабіць. І тут яшчэ візіт Лукашэнкі ў Кітай да Сі. Сі ж гэта сур'ёзны заступнік. Звычайна ж нешта такое робіцца пасля выбараў, а тут роўненька перад выбарамі, так? Як быццам, што от Кітай пазначае, все, Беларусь там нашая вотчына, не шапайце Лукашэнку і гэтак далей. Такім чынам інтрыга застаецца. З аднаго боку, Лукашенка для Крамля найлепшы хаўруснік. Ну, это ж не жартачкі, так, па сутнасці, здаць дзяржаву пад стратэгічны кантроль. Напад на Ўкраіну з беларускай тэрыторыі, ядравыя пагрозы і гэтак далей. Асновы дзяржаўнасці Лукашенка абсалютна падкасіў, з беларушчынай змагаецца, усіх нелаяльных Крамлю з Беларусі выціскае. Гутарка ж пра сотні тысячаў людзей. Ну, найлепшы хаўруснік, які толькі можа быць. З іншага боку, Лукашенка схільны да манеўраў, шукае кантактаў з Трампам і ў цяжкі момант можа здрадзіць, гэта ведаюць у Крамлі. Як яны будуць сябе паводзіць, это, канешне, інтрыга. Я лічу, мяне не здзівіць, калі з Лукашэнкам нешта станецца. І мне было вельмі цікава пра будучыню пагутарыць з аналітыкам Ігарам Тышкевічам. Ось той самы аналітык, які яшчэ за дзень да выбараў 2020 года сказаў: рэвалюцыя, не рэвалюцыя, што б там ні было, Лукашенка застанецца пры ўладзе, ніхто яго не зможа скінуць. І ён дабудзе ўвесь тэрмін да 25 года, зноўку будзе балатавацца, зноўку яму напішуць. А вось пасля пачнецца самае цікавае. Увесь электаральны цыкл пасля 25 года Лукашенка не прабудзе, а хутчэй за ўсё у хуткім часе пасля так званых выбараў Лукашэнкі не стане. Вось бачанне будучыні ад Ігара Тышкевіча датычна працэсаў у Беларусі. На гэтай электаральнай кампаніі хутчэй за ўсё, псеўдаэлектаральнай кампаніі, ему намалююць там адсоткаў 90-92, каб супакоіць, скажем так, таварыша, ён закрые хаця б часткова сваю псіхалагічную траўму 20 года. Слова апошні поўны электаральны тэрмін, гэта азначае, што можа абрацца альбо намаляваць себе любы вынік, але дасядзець да канца будзе ўкрай цяжка, амаль немагчыма. І тут пытанне унутраных працэсаў Беларусі, стану грамадства і знешніх палітычных працэсаў. І чаму якраз такі ёсць варыянты некалькі, гэта па-добраму, умоўна кажучы, нават з помнікамі, з падзякай, гэта проста перадача. Ёсць варыянт назовем так, унутрыпалацавага пераварота. Ёсць варыянт, калі рушыцца вся сістэма, тады гуляюць і знешнія чыннікі. Ёсць варыянт Масквы. Любы з іх, але ў кароткатэрміновай перспектывы зараз пару месяцаў я не думаю. Спадар Ігар, даруйце, калі нешта з ім здарыцца, от патлумачце, калі ласка. Гэта для Беларусі добра, гэта кепска на сённяшні момант, пры сённяшняй сітуацыі, ці гэта не важна? Тут пытанне, не то, што здарыцца, а што будзе пасля. Першыя 72 гадзіны. Хто будзе актарамі, якія будуць абмяркоўваць, што рабіць далей? Каму будуць тэлефанаваць? Як з Менску унутры Менску, так з Менску на вонкі, і так з іншых краінаў, ці ў Менск, ці Маскву, ці Пекін. Ад гэтага ўсяго багата што залежыць. Ну што вы думаеце пра меркаванне Ігара Тышкевіча, згодныя ці не? Мяне асабіста не здзівіць, калі ўжо падчас гэтых так званых выбараў з Лукашэнкам нешта здарыцца. Так што ўсё, ёсць канкрэтнае рашэнне, канкрэтныя планы ці канкрэтныя спробы, нешта будзе адбывацца, нешта Крэмль там рыхтуе. Канешне, тут хапае галасоў. Не дай Бог, што ты тут, адразу ж анексія Беларусі.
Ну, слухайте, калі де-факта паглядзець на справу, так, а напад з нашай тэрыторыі на Украіну, это што, это незалежнасць Беларусі, так? Да Беларусь ужо пад іхным стратэгічным кантролем. Гэта, ў прынцыпе, самае важнае, напэўна. Па-другое, ўсё знішаецца, всіх нелаяльных людзей з Беларусі выштурхнулі за мяжу, паперасаджалі рэпрэсіі жудасныя, несправядлівыя, ламаюць людзям жыцці. Я думаю, што больш за 1 мільён людзей так агулам пацярпелі, так? Пасля падзеяў 2020 года это все не спыняецца. Это што ёсць? Незалежнасць, так? А это таму, што беларускі плацдарм патрэбны расейцам. Давайце зачышайце, каб тут ніводная мыш не піскнула. Ну, хіба это ёсць незалежнасць? Вот паспрабуйце аддаць дзіця ў беларускамоўны садок у Менску. Гэта тое ж квест. У Польшы, ў Беластоку, беларускамоўны садок у цэнтры горада, пад'езд па вуліцы Кастуся Каліноўскага, калі ласка. А ў Менску паспрабуйце, ды трэба за 20 кіламетраў весці. І тое пытанне да таго беларускамоўнага садка. Вот што гэта? Незалежнасць? Таму я лічу, калі не стане Лукашэнкі, які як сатанінскае таўро, і на Беларусі, і на гэтым рэжыме, вот яго не становіцца, і нават умоўна беларусацэнтрычныя наменклатуршчыкі, сілавікі умоўна беларусацэнтрычныя. Ну ёсць такія людзі, я ўпэўнены ў гэтым, якія хочуць вось асобную дзяржаву, нешта значыць у гэтай дзяржаве. Вось яны змогуць рэалізавацца. І ведаеце, вот гэтая размова, што тут жа усіх патопяць у крыві ў Беларусі, вот якраз такі зараз ва ўкраіне расейцы завязлі поўным ходам. Якраз такі вось зараз момант, калі можна было бы паўпірацца з расейцамі, калі яны тут нешта паспрабуюць у крыві патапіць. Украінцы дапамогуць. Я не здзіўлюся з улікам стратэгічнай важнасці Беларусі, што і палякі падумаюць датычна дапамогі. Так? Можа быць своеасаблівае вакно магчымасцяў і пэўны шанс. Вот такая сітуацыя. Другое, пра што хачу пагутарыць. Даруйце, калі ласка, пра здароўе Лукашэнкі. На прайшоўшым тыдні уручалася прэмія за духоўнае адраджэнне, узнагарода і гэтак далей. Ну, вы бачылі, напэўна, выступ Лукашэнкі, так? Пабачылі ягоны стан. З паперкі не можа зачытаць нармальна ўжо чалавек. Такое ўражанне, што ён у стане грогі, так? Трасецца, калоціцца. Ну, у такім стане, што яго хутка не стане. Такое ёсць уражанне. І публіка ў зале паводле сцэнара яны павінны лавіць кожнае слова шэфа. З замілаваннем глядзець, ну людзі глядзяць, вот іх паказваюць, яны рэальна у непаразуменні знаходзяцца. Давайце паглядзім урывак. Цырымоніі ушаноўвання ў першыя дні Новага года лаўрэатаў прэміі за духоўнае адраджэнне і спецыяльных прэмій прэзідэнта. А само мерапрыемства ўжо стала традыцыяй сувереннай Беларусі. І мы не ўяўляем гэтыя чароўныя дні без прыгожага, урачыстага моманту заслужанай славы нашых дастойных людзей. Ну, таварышу ляцець у Кітай. Гэта дальняя дарога, гэта перапады ціску. Там трэба хадзіць, там трэба нешта гаварыць, там трэба неяк выглядаць. Вось як у яго гэта атрымаецца, мне вельмі цікава. Напэўна, яму будзе вельмі цяжка. І рознае можа здарыцца ў тым Кітаі, я хачу вам сказаць. Выглядае Лукашенка жудасна, і гэта ж усё выстаўляюць, гэта больш як 3-хвілінныя прамовы, нічога не маскіруючы, так раней не рабілі, сёння так робяць. Чаму? Это вельмі цікава. Карцінка жудасная абсалютна. Горш толькі 2 гады таму быў выпадак, прэзідэнт так званы, ну дыктатар Паўднёвага Судану, Сальваторе Кіір проста перад журналістамі абмачыўся. Фотаздымкі разляцеліся па ўсім свеце. Вот это толькі выглядае больш жудасна, чым тое, што мы бачым зараз з Лукашэнкам. Але яны нічога не хаваюць. Прытым, ну, адна хвілінная нейкая прамова, усе ягоныя гэтыя запінкі, усе ягоныя траска галавой, это все выстаўляецца, это все паказваюць людзям. Чаму? Можа быць, ім ужо не важна, можа быць, яны ўжо ведаюць, што пасля выбараў ёсць нейкі план. Я прыгадваю меркаванне Вадзіма Кабанчука, аднаго з засноўнікаў полку Каліноўскага, і някепскага аналітыка, вот ён сцвярджаў перад нападам 22-го года, што напад будзе, калі ўсе казалі, што нічога не адбудзецца, проста пабрацаюць цягліцамі і все, это все такая гульня, а это не гульня. Кабанчук кажа, будьце пільныя. Дакладна, на выбары ў Беларусі ёсць план, і асабліва пасля выбараў ёсць нейкі вельмі змрочны план
у Крамля звязаны з Беларусю. Што гэта можа быць за план? І звярніце, калі ласка, увагу. Калі яшчэ пэўны час таму Лукашенко размахваў ядравай зброяй, зараз жа ён арэшнікам размахвае, гэта канвенцыйная зброя. І все, ў прынцыпе, разумеюць, 10 арэшнікаў ён паставіць у Беларусі, ну іх увогуле яшчэ 10 няма, так? Усе разумеюць, што гэта інфармацыйная аперацыя, а з ядравай зброяй было не так. І все, ні слова пра ядравую зброю, чаму? І гэта на фоне інсайтаў, якія, канешне, немагчыма праверыць, што ў Беларусі ледзьве не старыя ядравыя шахты мадэрнізуюць, там, дзе стратэгічная ядравая зброя, хоць для чаго, гэта шахты у 21 стагоддзі незразумела. Ёсць жа ж мабільная стратэгічная ядравая зброя. Пра тое, мы ведаем, што ўжо мадэрнізаванае месцы для захоўвання тактычнай ядравай зброі, пад Асіповічамі праводзіліся работы, былі спадарожнікавыя здымкі, і ўсё, і змоўклі, як быццам нешта рыхтуюць. І тут гісторык, доктар навук, стратэгічны аналітык Юрый Фельштінскі, які вось глядзіць на сітуацыю з-за акіяна, са Злучаных Штатаў Амерыкі, от стратэгічна ацэньвае, кажа, будьце пільныя, што падрыхтаваны ядравы сцэнар з Беларусі, і вось у чым ідэя гэтага сцэнару. Оказалось, что Путин не в состоянии захватить Украину. Путин пребывает в убеждении, абсолютно, кстати говоря, ошибочном, но тут переубедить его сложно, что он не может захватить Украину из-за того, что Украине помогают западные союзники. И он пребывает в заблуждении, что если западная помощь прекратится, он захватит Украину за несколько недель. Тут как раз у нас вступает в действие вот этот вот ядерный шантаж и ядерные угрозы. Лукашенко вывел Беларусь из безъядерного статуса через очередной жульнический референдум, но это нас как бы с Лукашенко не удивляет, он всегда эти жульнические референдумы проводит в феврале 2022 года. То есть сразу же после того, как выяснилось, что Украина не капитулирует. Потому что Путин искренне надеялся на то, что Украина вообще не будет воевать, а капитулирует перед российскими войсками. И вот когда этого не произошло, стали уже готовить вот этот вот ядерный сценарий. Суть его заключается в том, и мы опять же это чуть позже увидели, что Россия перебрасывает в Беларусь тактическое ядерное оружие. Слово «тактическое ядерное оружие» нас не должно вообще-то вводить в заблуждение. Нам немножко заморочили голову, дескать, тем, что тактическое ядерное оружие – это, в общем, даже и не ядерное оружие. Это, на самом деле, абсолютно ядерное оружие, более мощное, чем то, которое, например, американцы сбросили в Японии, да, на Хиросиму и Нагасаки. Так что тактическое ядерное оружие абсолютно как бы полноценное ядерное оружие. Если бы Путин хотел перебросить это ядерное оружие поближе к Европе для того, чтобы угрожать реальной Европе, его не нужно было бы перебрасывать, будем откровенны, в Беларусь. Калининградская область находится стратегически очень для этого удобно. Из Калининграда можно хоть до Португалии достреливать этим самым ядерным оружием. В то время как из Беларуси это, наоборот, уже сложнее. Поэтому я думаю, что идея с Белоруссией заключается в следующем, что в некой абсолютно безвыходной ситуации. Этот удар наносится из Белоруссии для того, чтобы ответный удар был нанесен по Белоруссии, а не по территории Российской Федерации. То есть, иными словами, Беларусь будет принесена в жертву вот этому вот, ну, такому последнему от безвыходности удару, да, российских войск. Потому что тогда, если верить страшилкам Лукашенко, что будут нанесены ядерные удары по Восточной Европе, а речь в основном идет о Литве и о Польше, да, то есть о тех странах, через которые идет помощь в Украину, вот физически идет помощь в Украину. И идея, я думаю, заключается в том, что
наносятся ядерные удары по Польше и Литве, создается радиоактивная зона, просто через которую никто уже как бы, даже помощь оказывать Украине не сможет, да, потому что радиоактивная зона, да, такой радиоактивный буфер, да. Понятное дело, что по Беларуси наносятся ответные удары, уже НАТО. Понятное дело, что Беларусь сносится с лица земли. Вот я это хочу подчеркнуть, да, что вот все эти бравые заявления Лукашенко, президента страны, который, в общем-то, по должности обязан думать о благополучии своего населения. Да. Никто ни разу за все это время не задал Лукашенко вопрос. Извините, пожалуйста, господин президент, а мы ожидаем ответный удар по Беларуси? Или мы считаем, что мы в одностороннем порядке будем запускать ядерные ракеты по через Искандерами или ту, которые стоят в Барановичах, будем обстреливать Польшу и Литву, а ответных ударов не будет. Так вот, ответные удары будут, и ответные удары будут по Беларуси, и Беларусь будет снесена с лица земли. Вот это абсолютно, я вам гарантирую, как говорится, после первого же запуска первой такой ракеты с территории государства Беларусь. Мне пасля апісання такіх сцэнароў прыгадваецца парада на 25 год ад хіміка-радыёлага Олега Бессараба мець дома вось такія рэспіратары FFP3. Дакладней не такія, тут няма зменнага блоку для фільтра. А такія вось са зменным блокам, каб фільтры можна было мяняць і вельмі доўга выкарыстоўваць той рэспіратар. Ён каштуе, канешне, ў 8 разоў даражэй, чым такі вось стандартны. Ну, на сям'ю разам з гэтымі фільтрамі гэта па $250. Так? І не факт, што ўратуе. У выпадку удараў, якія Фельштинскі апісваў, не ўратуе ніякі рэспіратар. Калі ты блізка да эпіцэнтра, калі далёка, то, можа быць, дапаможа. Лішнім такія рэчы не будуць, таму што зноў-такі інфармацыя з гэтага тыдня метапнеўмавірусу з Китая. Слухайце, не хапала. Ледзь перажылі ковід. Я б смяяўся б з гэтых вірусаў яшчэ колькі год таму, але калі я сам перанёс ковід, ледзь выкараскаўся, а потым меў глупства яшчэ зрабіць прышэпку Джонсон. І меў вельмі кепскія наступствы для свайго здароўя. Такія справы. І сёння тады мяне нервавалі розныя антываксеры, розныя там тэорыі змоў, а сёння я сыходжу са сцэнара, што вот гэтыя вірусы бяруцца не проста так, это біялагічная зброя для дэстабілізацыі свету, асабліва заходняга. Што тычыцца захада? Гэта ключавы фактар. Вы ведаеце, што я крытыкаваў вот эту адміністрацыю Байдена, таму што яны праявілі сябе ў дачыненні да Беларусі ніяк і ў дачыненні да Ўкраіны абсалютна ніяк. І ў мяне былі спадзевы, калі пераабралі Дональда Трампа, што это чалавек, які можа правільна расставіць прыярытэты. Ведаеце, канешне, тэндэнцыі з прайшоўшага тыдня, датычна Грэнландыі, што трэба далучаць да Злучаных Штатаў. І вайсковае ўздзеянне Трамп не выключае, і эканамічнае, і вайсковае. А чым это ад Пуціна адрозніваецца, шаноўныя сябры? Пуціна і Крыма. Канаду трэба далучаць 51 штатам, Мексіку трэба далучаць. Панамскі канал мы будавалі, мы павінны яго кантраляваць, у амерыканскі канал пераназваць. Такія, разумееце, закідоны ад Трампа. І гэта вельмі падазрона. Замест таго, каб вырашаць стратэгічныя важныя задачы, у нашым рэгіёне гэта адзіны сцэнар наносіць ва ўкраіне Расіі стратэгічную паразу, таму што Расія з Кітаем у Хаўрусе знаходзяцца. Вось зла досыць моцная, на сёння, на жаль, яна ўмацоўваецца. Это пагроза ўсяму заходняму свету. Патрэбна здзейсніць у Расіі дэстабілізацыю эканамічную і дэстабілізацыю палітычную, якая здарыцца пасля паразы стратэгічнай ва ўкраіне. Это ж зразумела. І, канешне, Беларусь, думаць пра Беларусь кожны дзень і выцягнуць Беларусь з крэмлёўскай арбіты. Інвеставаць у Беларусь, квітнеючая дзяржава, фарпост заходняй цывілізацыі. Все, вось што патрэбна. Все, няма паходаў у сувалкаўскую прастору на Польшу, нападу на Кіеў. Это ключавыя задачы, яны відавочныя. Но замест таго, каб імі займацца, яны населі на сваіх хаўруснікаў, на Канаду,
на Данію, атрымліваецца, так? І пачынаюць дзяўбсці іх. За іхны кошт яны збіраюцца ўмацоўвацца, так? І робяцца такія небяспечныя заявы. Трамп, ягонае это дзіўнае атачэнне з Іланам Маскам. У мяне такое ўражанне, што вось гэтыя дзікія капіталісты, ну яны вот уяўляюць сабе, што самае разумнае, самае геніальнае, так, нарцысы ж натуральныя, это факт, но это можна было дараваць, паўсміхацца з гэтага. Но яны рэальна думаюць, што все самае геніальнае, гатовыя сабе ўзводзіць помнікі залатыя і ўпісваць сябе ў гісторыю. Это вельмі небяспечна. Вось Трамп, які сябе хрысціянінам называе, павінен разумець, што гэта і ёсць першая прыкмета заняпаду імперый, дзяржаў, сістэмаў. Это вельмі небяспечна. Ну, паглядзім, як будзе разгортвацца сітуацыя. Я маю спадзеў, што гэта такая своеасаблівая экзатычная дыпламатыя, паўздзейнічаць на як бы хаўруснікаў, ну, на розных паразітаў, якія, значыцца, на шыі ў Злучаных Штатаў Амерыкі высмоктваюць рэсурсы. Вось, каб зберагчы гэтыя рэсурсы і лепш накіраваць на Беларусь, частку з іх. У мяне ёсць такія спадзевы. Но я ўжо не перакананы. І все адно гэтая сітуацыя прывядзе да эскалацыі, але некантраляванай эскалацыі. Вось зла будзе ўмацоўвацца, но сутыкненне яно непазбежнае. І ў такім разе гэта зноў-такі Беларусь адзін з асноўных тэатраў баявых дзеянняў. І гэта не праз 30 год, это зараз вось, пакуль кадэнцыя Трампа, так это все вельмі хутка можа вось так раскрушвацца. І гэта для нас вельмі небяспечна. У кожным разе, які б ні быў падыход. Варыянтам будзе-якіх замарозак, здзелак, Беларусь застаецца пад Крамлём, это варыянт анексіі, вы павінны гэта разумець. Можаце это называць мірам, спакоем, но з майго пункту гледжання варыянт анексіі жудасная ганьба. Катастрофа. Для мяне это просто катастрофа. Страшваем сваю дзяржаву, так, сваю ідэнтычнасць. Это вялікая бяда. Ну, а хутчэй за ўсё, я все-таки маю спадзевы, ну, будуць яны наносіць России стратэгічную паразу на тэрыторыі Украіны. Іначай это пагроза всёй Европе. Яны ж абавязкова пойдуць потым на Польшу, Балтыю адразаць і далей. Это вельмі небяспечна, так? І Кітай толькі будзе дапамагаць, спрыяць у гэтых працэсах. І тут, калі будзе прынятае рашэнне, все, наносім России стратэгічную паразу, тут Беларусь не абыдзеш. Это будзе абавязкова аперацыя па Беларусі. Калі беларусы самыя сябе не вызваляць, так, гэта будзе, ну, калі заўгодна, інтэрвенцыя, таксама мала прыемнага, інтэрвенцыя ў Беларусь. Беларусь геополитически занимает очень-очень важное место на карте Европы, и с потерей Беларуси Россия проигрывает войну в Украине. Для того, чтобы победить Россию в Украине, нужно забрать у Путина Беларусь. На этом война кончается. Я паставіў гэтае меркаванне доктара навук, таму што я з ім згодны з пункту гледжання вайсковай логікі. Ніякіх інтэрвенцый у Беларусь мне не хочацца, канешне ж, так? Але з пункту гледжання логікі гэта можа адбыцца. Хоць заходнія палітыкі дзейнічаюць сёння нелагічна. Самыя бачыце, што яны сабе дазваляюць. І калі далей так будзе працягвацца, ну, заходні свет уцягнуць у багну, і канец яму, ну, і все. Гэтыя з восі зла, яны дзейнічаюць лагічна, так, збіраюць орды, катастрофы арганізоўваюць, вось гэтыя танкеры, з якіх нафты выліваюцца. Это ж экалагічная катастрофа. Яны метадычна дзейнічаюць, дэстабілізаваць свет, метапнеўмавірусы і так далей. Это все зразумела. А заходнія палітыкі вось занятыя нейкімі дзівацтвамі, так, і нічым добрым это не скончыцца, так, таму што Беларусь будзе адным з асноўных тэатраў баявых дзеянняў. У кожным разе, што тычыцца Беларусі, у мяне спрачуванне, што пасля выбараў нешта пачне адбывацца. Які будзе з гэтага вынік, не ведае ні Лукашенка, я мяркую, і ў Крамлі не могуць да канца прадугледзець, што будзе. Але хачу пажадаць беларускаму народу мудрасці, спрыту і Божага спрыяння. Не буду казаць пара, але падзеі будуць. Давайце за імі сашыць, калі не выключыць інтэрнэт. Да сустрэчы.